Кніга роду, раздзел 43. Тым часам голад страшэнна прыціскаў усю зямлю. Па спажыце харчоў, якія прывезлі з Егіпта, Якуб сказаў сваім сынам: «Вярніцеся і купіце для нас крыху харчоў». Адказаў Юда: «З'явіў нам чалавек той пад прысягаю, не ўбачыце аблічча майго, калі не прывядзеце з сабой наймалодшага брата вашага. Дык калі згаджаешся паслаць яго з намі, пойдзем адначасна і купім табе неабходнае. Калі не згаджаешся, не пойдзем, бо чалавек той, як часта табе казалі, выразна нам заявіў: не ўбачыце аблічча майго без малодшага брата вашага». І сказаў ім Ізраіль: «Чаму на маю бяду вы гэта зрабілі, што прызналіся яму, паведаміўшы, што вы маеце іншага брата?» А яны адказалі: «Распытваў наш чалавек той пра радню нашу па парадку, ці жывы бацька, ці ёсць у нас брат, і мы адказвалі яму паслядоўна паводле таго, пра што пытаўся. Ці ж маглі здагадацца, што скажа: прывядзіце брата вашага з сабой». І сказаў Юда бацьку свайму Ізраілю: «Пусці хлопца са мною, каб мы выправіліся і каб маглі жыць, каб не памерлі мы і ты, і малыя нашыя. Я адказваю за хлопца, з маёй рукі запатрабуй яго. Калі не вярну і не аддам табе яго, буду вінаваты ў граху перад табой назаўсёды». Калі б не было адтэрміноўкі, другі раз ужо, напэўна, схадзілі б. Тады бацька іх Ізраіль сказаў ім: «Калі так трэба, рабіце, што хочаце. Вазьміце найлепшых пладоў зямлі ў посудах сваіх і занясіце, як дары таму чалавеку, крыху пахкай жывіцы, мёду, трагаканту і ладану, трабенітавых фісташак і міндальных арэхаў. А грошай вазьміце з сабой удвайне, ды тыя, што знайшлі ў мяшках, занясіце назад, каб часам не было памылкі. Таксама вазьміце вашага брата і ідзіце да таго чалавека. Хай усімагутны Бог мой дасць, каб ён пашкадаваў вас і адпусціў вашага брата, якога трымае, ды і гэтага Беньяміна. А я, быццам сірата, застануся без дзяцей». І ўзялі яны падарункі і падвоеныя грошы і Беньяміна і накіраваліся ў Егіпет і прадсталі перад Язэпам. Калі ён убачыў іх і Беньяміна разам, загадаў аканому дому свайго, кажучы: «Завядзі людзей у дом і забі найлепшую жывёліну і спраў баль, бо будуць яны са мною есці апоўдні». І той зрабіў, што яму было загадана, і ўвёў гэтых людзей у дом Язэпа. Там напалоханыя яны казалі адзін аднаму: «Дзеля грошай, якія раней прынеслі мы ў мяхах сваіх, увялі нас, каб напасці раптам на нас і зрабіць нас гвалтоўна нявольнікамі і аслоў нашых забраць». Дзеля таго ў самых дзвярах падышлі яны да аканома дому і сказалі: «Просім, гаспадару, паслухай нас, ужо мы прыходзілі, каб купіць харчоў, і купіўшы іх, калі прыбылі ў заезд, то адкрылі мяхі свае і знайшлі наверсе мяхоў грошы, якія цяпер у той самай вазе прывезлі назад. Але мы прывезлі таксама срэбра, каб купіць тое, што нам неабходна. Мы не ведаем, хто паклаў срэбра ў нашы мяхі». Але ён адказаў: «Будьце спакойныя, не бойцеся. Бог ваш і Бог бацькі вашага даў вам скарб у вашы мяхі. Бо грошы, якія далі вы мне, мною пацверджаны». І прывёў да іх Сімеона. І ўвёўшы іх у дом, прынёс вады, і яны памылі ногі свае і даў таксама корм для аслоў іх. А яны падрыхтавалі дары, перш чым прыйшоў Язэп апоўдні, бо дачуліся, што там будуць палуднаваць. І калі ў дом свой увайшоў Язэп, прынеслі яму дары, трымаючы ў руках сваіх, і пакланіліся яму да зямлі. А ён, ласкава прывітаўшы ў адказ, запытаўся ў іх, кажучы: «Ці здаровы бацька ваш, стары, пра якога расказвалі вы мне? Ці яшчэ жыве?» Яны адказалі:
здаровы паслугач твой бацька наш, яшчэ жыве. І яны ўкленчылі і пакланіліся яму. І падняўшы вочы свае, Язэп убачыў Беньяміна, брата свайго, сына сваёй маці, і спытаўся: гэта брат ваш малодшы, пра якога гаварылі вы мне? І сказаў далей: хай Бог мае ў ласцы цябе, сын мой. І хоценька выйшаў ён, бо ўзварушылася сэрца яго дзеля брата яго, і вырываліся слёзы. І увайшоўшы ў пакой, ён расплакаўся. Пасля, абмыўшы твар, вярнуўся і трымаў сябе і загадаў: падайце ежу. І калі падалі ім, асобна Язэпу і асобна братам, і таксама асобна егіпцянам, якія елі разам, бо недапушчальна егіпцянам есці разам з гебраямі, і гэткі абед лічыць ганебным, то селі яны перад ім, першародны паводле першародства свайго, а малодшы паводле ўзросту свайго. І здзіўляліся вельмі, прымаючы порцыі, якія атрымлівалі ад яго. І большая порцыя дасталася Беньяміну. Яна ў 5 пераўзыходзіла іншыя порцыі. І пілі яны і захмялелі разам з ім.